Беларусію пачалі судзіць за выкарыстанне замежнай дапамогі. Распавядаем падрабязнасці. У выніку хапуна 23-24 студзеня былі затрыманы больш за 220 чалавек. Некаторых з іх асудзілі паводле артыкула за выкарыстанне замежнай дапамогі. Раней гэты артыкул у Беларусі не выкарыстоўваўся. Тут можа ісці гаворка пра прыцягненне да адказнасці беларусаў, якія скарысталіся дапамогай у рамках ініцыятывы падтрымкі сем'яў палітвязняў. Як адзначаюць праваабаронцы, галоўная мэта такога пераследу – адпомсціць за салідарнасць і запалохаць людзей. У такой сітуацыі варта строга выконваць правілы лічбавай бяспекі, старанна хаваць ад іншых асабістую інфармацыю, а таксама пачысціць тэхніку ад відэа, фотаздымкаў, экстрэмісцкіх падпісак і рэпостаў. Улады будуць працягваць карыстацца любымі недахопамі ў схемах узаемадапамогі. Адказныя ініцыятывы і арганізацыі, у тым ліку «Вясна», імкнуцца мінімізаваць усе рызыкі для людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі. Але калі ласка, клапаціцеся пра сваю бяспеку і беражыце сябе.